Трэніравацца прафесійныя для ўмацавання здароўя. Сучасны фізкультурна-аздараўленчы комплекс адкрылі ва Ушачах. У пасёлку Коханова Талачынскага района пасля рамонту і рэканструкцыі адкрылі дзіцячую школу мастацтваў. У Глыбокім знайшлі скарб з 300 манет. Пад зямлёй яны праляжалі каля 80 гадоў і захаваліся практычна ідэальна. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Сучасны фізкультурна-аздараўленчы комплекс адкрылі ва Ушачах. Для прыхільнікаў здаровага ладу жыцця адчынілі дзверы прасторныя залы для барацьбы, заняткаў гульнявымі відамі спорту, трэнажорныя залы і басейн. Новыя магчымасці для актыўнага і карыснага адпачынку жыхароў Ушаччыны ацаніла Юлія Устінова. Фізкультурна-аздараўленчы комплекс юнацтва – праект для ушачаў унікальны. Падобнага аздараўленчага фізкультурнага турыстычнага комплексу пакуль няма ні ў адным раёне вобласці. Тут можна трэніравацца прафесійна, можна для ўмацавання здароўя. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў на ўрачыстым адкрыцці фізкультурна-аздараўленчага комплексу падкрэсліў, што створаныя выдатныя умовы для заняткаў спортам і фізкультурай для людзей розных узростаў. Ведь что такое спорт? Мы у ребенка формируем изначально те качества, которые потом в жизни пригодятся. Это сила воли, это мужество, это терпение, это возможность добиваться своей намеченной цели. Как без этих качеств в жизни? Наша задача, чтобы этот комплекс, как муравейник, с утра до вечера кипел, и в нем бурлила спортивная жизнь Ушаччыны. Узвядзенне двухпавярховага фізкультурна-аздараўленчага комплексу юнацтва Ушачы вялося пад патранатам старшыні палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Владзіміра Андрейчынкі. Будаўніцтва пачалося ў 2012 годзе. Аб'ект, уключаны ў рэгіянальную праграму інавацыйнага і інвестыцыйнага развіцця Віцебскай вобласці, фінансаваўся з рэспубліканскага, абласнога і раённага бюджэтаў. На ўзвядзенне комплексу плошча амаль 6 тысяч квадратных метраў накіравана больш за 14 мільёнаў рублёў. По сваім тэхнічным аснашчэнні і функцыянальнасці гэты комплекс адзін з лепшых, падкрэсліў Владимир Андрейченко. Это еще раз подчеркивает то внимание, которое уделяется со стороны руководства Республики Беларусь вопросам развития спорта, туризма, спортивного туризма. И, конечно же, в первую очередь, то внимание, которое уделяется жителям сельских населенных пунктов, тем людям, которые работают на земле. Чтобы люди не шли за здоровьем в больницу, а приходили в этот спортивный комплекс. У дзень адкрыцця спартыўнага комплексу стартаваў традыцыйны маладзёжны турнір па дзюдо памяці Станіслава Шацько. У спаборніцтвах прынялі ўдзел каля 100 чалавек, у тым ліку расійскія спартсмены. Гэта першы турнір ва універсальнай спартыўнай зале плошчай 800 квадратных метраў з трыбунамі на 228 месцаў. Тут могуць быць устаноўлены гандбольныя вароты, тэлескапічныя стойкі для баскетбола, валейбольныя стойкі, ёсць судзейская вышка і святлодыёднае табло. Акрамя гэтага, у зале абсталяваны 11-метровы скаладром. У новым комплексе дзіцяча-юнацкая спартыўная школа атрымала сучасную вучэбна-трэніровачную базу, і трэнеры ўжо фарміруюць каманду будучых чэмпіёнаў. Есть и маленький вес, девочка хорошая такая, и в большом самом весе, вот она уже борется, выигрывает здесь. Поэтому, команда формируется. Я думаю, что будут чемпионкой республики и даже чемпионы Олимпийских игр. Мы надеемся, что этот комплекс станет местом занятий и семейного отдыха для жителей и гостей нашего района. Новый спортивный комплекс – это не просто спортивное сооружение, это символ новых перспектив, открывающихся перед юными жителями района. Каб займацца плаваннем, жыхарам Ушачаў цяпер не трэба нікуды ехаць. Новы басейн адпавядае міжнародным стандартам. На другім паверсе трэнажорная зала, зала для барацьбы і зала для заняткаў шейпінгам. Молодежь наша будет заниматься. И я перенесла инфаркт, буду ходить в зал, чтобы свое здоровье укрепить. Хорошая будет подготовка у молодежи и уже состоявшихся спортсменов. Давно ждали. Честно говоря, в Витебске я таких спорткомплексов такого объема не встречала. Считаю, что для Ушач это просто супер. У фізкультурна-аздараўленчым комплексе таксама можна займацца і тэнісам. Абсталяваны дзіцячы пакой канферэнц-зала на 60 месцаў. Тут же для гасцей спартсменаў інтэрнат на 18 чалавек і утульнае кафэ на 30 пасадачных месцаў. Калі патрэбны тайм-аут перад новымі рэкордамі. Юлія Устінова, Дмітрый Котаў. Навіны Ушачы.
У поселку Коханово Талачинского района после ремонту и реконструкции открыли дзіцячую школу мастацтваў. Абноўлены аб'ект павінен быў прыняць выхаванцаў яшчэ 2 гады таму падчас правядзення абласных дажынак. І хоць у адведзены тэрмін будаўнікі не справіліся, работы на паўдарозе не спыніліся і касметычным аздабленнем не абмежаваліся. На доўгачаканым наваселлі пабываў наш корэспандэнт Сергей Мисурагин. Радуе вока, грэе душу і рыхтуе таленты для Беларусі. Усё гэта Коханаўская школа мастацтваў. Тут развіваюць 3 накірункі дзейнасці. 12 педагогаў-прафесіяналаў перадаюць свой вопыт і майстэрства 200 навучэнцаў. Што можа быць лепей у юбілейны год, а сёлета школе мастацтваў спаўняецца 45, атрымаць у падарунак капітальна адрамантаваны будынак. Дзіцячы творчы дом, дзе ўсё зроблена дзеля плённых заняткаў і развіцця яго выхаванцаў. Хаця гэта свята павінна было адбыцца 2 гады таму падчас абласных дажынак, які прымаў Талачин. Але галоўнае, што пачатая справа была даведзена да канца. Фінансаванне аб'екта не спынілі, і вось поўнамаштабная рэканструкцыя завершена. Сегодня это не первый объект. Мы сегодня заехали в районный центр и посмотрели сегодня буквально вот первый день, как открылась новая пристроечка для 6-леток в средней школе номер 2 и посмотрели пристройку для детского сада номер 1. Практически все сделано за счет бюджета, сделано хозяйственным способом. Конечно, просто прекрасно. Я еще раз хочу подчеркнуть, что молодцы, не останавливаются после дожинок, а продолжают работать над социальной сферой. Но это новый объект сегодня. Здесь вложено более 3,5 миллиардов неденоминированных рублей. В школе занимается 200 учащихся. Вы видите, как она превратилась. Сегодня можно сказать действительно, что это стал дворец. Коханаўскую школу мастацтваў без перабольшвання можна лічыць візітнай карткай Талачынскага района. Ніводнае мерапрыемства не абыходзіцца без выступленняў яе выхаванцаў. Узорны харэаграфічны калектыў «Каханачка» і народны ансамбль песні і музыкі «Александрына» заўсёды з поспехам выступаюць на абласных і рэспубліканскіх конкурсах. А гледачы нават не здагадваліся, у якіх умовах прыходзілася займацца дзецям. Затое зараз дырэктар Марына Воробьева з радасцю расказвае аб пераменах. Были заменены все окна, все двери. Если бы вы к нам попали год назад, мы бы с вами так не стояли. Вы бы уже были в пальто, в шапках, в шарфиках и в варежках. Здесь было так холодно, что невозможно было работать. Самая выразительная перемена, конечно, в актовом зале. Вот здесь вот у нас были серые невзрачные стены со старыми подтеками. Сейчас у нас, конечно, на 180 мест зал, новые кресла, новые окна, одежда сцены, яркое жалюзи, освещение. Большасць выкладчыкаў Коханаўскай школы мастацтваў яе былі выпускнікі, і цяпер працаваць яны абяцаюць з падвоенай энергіяй. Умовы для заняткаў зроблены амаль ідэальныя. Конечно же, после ремонта школа изменилась на 100%. Стали уютные классы, приятно заходить, приятно просто даже здесь присутствовать, не то что работать, а работать само удовольствие. И мне, и детям будем творить, будем покорять вершины. Хутка ў абноўленых кабінетах з'явіцца новая мэбля. Сродкі на гэта ўжо выдаткаваны з абласнога бюджэту. Сергей Мисурагин, Леонид Табола. Навіны, Талачынскі раён. Прадстаўнікі Віцебскай вобласці, якія ў складзе беларускай дэлегацыі адправяцца на сусветны фестываль моладзі і студэнтаў у Сочы, прымерылі фестывальную форму. Дэлегатам уручылі 2 камплекты, афіцыйны і спартыўны касцюмы. З паўночнага рэгіёну краіны ў беларускую каманду ўвайшлі 18 чалавек. Гэта маладыя людзі з актыўнай жыццёвай пазіцыяй, пераможцы і прызёры розных конкурсаў, удзельнікі міжнародных навукова-практычных канферэнцый. У пятніцу моладзь паўночнага рэгіёну едзе ў Мінск, а адтуль вылеціць у Сочы. Я от фестиваля ожидаю положительных эмоций, отличного настроения, новых знакомств, встреч и, возможно, сотрудничества с представителями других стран. Все люди, которые едут на фестиваль в Сочи, подавали свои заявки на соответствующем сайте, который был разработан российской стороной, и, соответственно, проходили сито отбора в Российской Федерации, также в Республике Беларусь. У нас есть победители интереснейших республиканских конкурсов «Студент года», «Властелин села», замечательного проекта «Королева весна». У складзе беларускай дэлегацыі 300 чалавек. Упершыню ў гісторыі найбуйнейшы моладзевы форум пройдзе адразу ў 2 гарадах – у Маскве і Сочы. Чакаецца рэкордная колькасць удзельнікаў – 20 000 чалавек са 150 краін.
Святара аднаго з храмаў Ленінградскай вобласці Расіі, якога падазраюць у арганізацыі заняткаў прастытуцыі, апазнала яго 19-гадовая саўдзельніца. Такім чынам, віцебскія следчыя даведаліся пра яшчэ адзін эпізод дзейнасці вярбоўшчыка. Нагадаем, 39-гадовы жыхар Ленінградскай вобласці пасля папярэдняй дамоўленасці праз інтэрнэт спрабаваў вывезці ў Расію двух жанчын 20- і 30-гадовага ўзросту. Усіх траіх затрымалі ў Віцебску ў раёне аўтавакзала пры пасадцы ў аўтобус, які адпраўляўся ў Санкт-Петербург. Адбылося гэта ў пачатку жніўня. У ходзе следства высветлілася, што гэты выпадак не адзіны ў пазацаркоўнай кар'еры расійскага святара. Аналагічным чынам з дапамогай сваёй 19-гадовай саўдзельніцы ён спрабаваў вывезці ў Санкт-Петербург дзяўчат з Гомеля. Получив согласие 25-летней и 29-летней женщин на занятие проституцией за денежное вознаграждение в Санкт-Петербурге, по указанию подозреваемого гражданка Республики Таджикистан в феврале месяце прибыла в Гомель, где провела вербовочные беседы с женщинами. Она приобрела билеты на поезд Гомель-Санкт-Петербург, однако была задержана сотрудниками органов внутренних дел при посадке на железнодорожном вокзале города Гомеля. Судом железнодорожного района города Гомеля 19-летняя женщина приговорена к 5 годам лишения свободы с конфискацией имущества. Находясь в местах лишения свободы, женщина увидела сюжет на канале национального телевидения о задержании в августе в городе Витебске мужчины, который пытался вывести девушек в Санкт-Петербург для занятия проституцией. В задержанном мужчине она опознала мужчину, который отправил ее в Гомель с целью привезти двух девушек в Санкт-Петербург. Расследаванне крымінальнай справы завершана. З моманту затрымання жыхар Ленінградскай вобласці знаходзіцца пад вартай. Абвінавачванне яму прад'яўлена адразу па 2 артыкулах крымінальнага кодексу. Кропку ў гэтай гучнай справе паставіць суд. Скарб з 300 манет знайшлі ў глыбокім. Чыгунок з грашыма падняў экскаватар у самым цэнтры горада. Зараз расійскія, польскія, амерыканскія манеты, якія, магчыма, схавалі на пачатку мінулага стагоддзя, выстаўлены ў мясцовым музеі. Нашы корэспандэнты адны з першых убачылі грашовую экспазіцыю. Ворон клад нашел. Не поверили даже сначала. Но потом уже, когда показали, тогда уже увидели. Сергей Мартынович, здаецца, нават з закрытымі вачыма можа дакладна паказаць месца, дзе знайшоў скарб. Чыгунок з грашыма машыніст экскаватара заўважыў падчас земляных работ. Разам з пяском з каўша пасыпаліся монеты. Ну, а кто в детстве не мечтает клад найти? Вы скажите. Конечно, мечтали. Когда копаешь, всегда думаешь, что-нибудь где-нибудь найти можно. Шаста, как повезло. 299 никелевых і срэбраных монет, менавіта столькі высыпалася з гаршка. І ўжо падчас здымак гэтага рэпартажу Сергей Мартынович знайшоў яшчэ адну 300-ю паліку. Яна ляжала на зямлі ў некалькіх метрах ад траншеі. Пад зямлёй монеты праляжалі каля 80 год і захаваліся практычна ідэальна. Старшы навуковы супрацоўнік Глыбоцкага гісторыка-этнаграфічнага музея Александр Хайноўскі сцвярджае, шмат год таму гэта была самавітая сума. Грошы хапіла б на набыццё коня. Большасць знойдзеных монет польскія, ёсць таксама расійскія і нават амерыканскія. Самая старадаўняя монета была адчаканена стагоддзя таму. То есть все монеты датируются 20-м. Большинство начала 20 века, есть 30-е годы. Ну а вот это одна из самых старых, не знаю, каким образом она сюда попала. Каштоўная знаходка – самая абмяркоўваемая тэма ў райцэнтры. Журналісты мясцовай газеты жартуюць, міма сенсацыі хадзілі штодзень. Рэдакцыя знаходзіцца ўсяго ў некалькі метрах ад пляцоўкі, дзе хаваўся скарб. Каму належала знаходка, невядома. Шмат здагадак і чаму менавіта гэта месца ўладальнік выбраў для скарбу. Исторический центр. Если происходит в центре города раскопки, это уже притягивает взгляд не только нас, журналистов, но, конечно же, краеведов и горожан остальных. А вдруг что интересное откроется? Гісторыкі расказваюць, менавіта на тэрыторыі Глыбоцкага раёна яшчэ ў савецкія гады быў знойдзены адзін з самых каштоўных у Беларусі скарбаў з арабскімі манетамі тысячагадовай даўніны. Сярод турыстаў папулярная легенда і пра скарб Наполеона, які, не сумняваюцца глыбачане, таксама захоўваецца дзесьці ў наваколлі. Лёс знойдзеных манет ужо вядомы. Яны папоўнілі экспазіцыю мясцовага музея. Ценен этот весь клад именно целостностью своей. То есть то, что он найден в земле, и для нас интересно, как для историков, что подвигло человека собрать все эти монеты, поместить вот в этот горшочек и спрятать в земле. Сергей Мартынович кажа, што абавязкова пабывае на экскурсіі. Падрабязна разгледзець знаходку адразу не ўдалося. Скарб перадалі ў рукі спецыялістаў. Тым часам будаўнічыя работы ў райцэнтры працягваюцца, і на распыты мінакоў рабочыя ці то жартам, ці то ўсур'ёз адказваюць, што шукаюць скарб.
Віктор Праліч, Марина Романовская, Александр Петровецкі. Навіны глыбокае. Дарэчы, археалагічныя артефакты, знойдзеныя выпадкова альбо падчас археалагічных раскопках, належаць перадачу ў дзяржаўную маёмасць. Зараз у Глыбоцкім райвыканкаме вырашаюць, як узнагародзіць машыніста экскаватара, які перадаў скарб у музей. Магчыма, гэта будзе грашовая прэмія. На гэтым наш выпуск завершаны. Бісквітныя пірожныя Snow Max і рулеты Маміта – салодкія партнёры прогнозу надвор'я. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. У бліжэйшыя суткі ў Віцебскай вобласці будзе воблачна, на большай частцы тэрыторыі дажджы. Вецер паўднёва-заходні 5-10 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы +2,7, днём 7-12 градусаў вышэй за 0. У Віцебску таксама воблачна, дажджы, вецер паўднёва-заходні 5-10 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы +5,7, днём 8-10 градусаў са знакам плюс.